Мікалаю Зайцеву было 9, калі ў родную Кузьмінку ўвайшоў карны атрад. Вёску спалілі, а родных сагналі на прымусовыя працы. Да самага вызвалення быў у роднай Рэчыцы. Памяць захоўвае ўспаміны аб ахвярах геноциду і сёння. Я видел женщину, Анну Сумак, которую повесили. У нее было на грудях фанерная дощечка, написано «Партизан». По-немецки, зачитали и повесили ее на базаре. 3 дня не разрешали снимать. За 2 гады поўнай акупацыі ахвярамі фашыстаў сталі больш за 4000 мірных жыхароў Рэчыцкага раёна. Горад на Дняпры быў буйным вузлом камунікацый і апорным пунктам абароны немцаў. Яго было важна ўтрымаць. З непакорлівымі нацысты распраўляліся жорстка. Ішло планамернае знішчэнне старых, жанчын, дзяцей і военнопалонных. Существовало несколько тюрем. Массовые публичные казни были, к сожалению, не исключением. Очень много расстрелов проходило на закрытых фабричных территориях. В оккупации даже еще было намного опаснее. Оккупанты і іх памагатыя спалілі 68 вёсак Рэчыцкага раёна. Супраць карнай машыны адзіным фронтам выступілі атрады народнага апалчэння, дыверсійна-разведвальныя групы і партызаны. Пра жахі вайны, а яшчэ пра нязломны дух беларусаў, музейныя экспазіцыі і даследчыя працы ліцеістаў. Мой дедушка Крутик Иван Корнеевич форсировал реки Сож, Днепр, принимал участие в Гомельско-Реческой наступательной операции. Был представлен к награде за отвагу за участие в боевых действиях в Берлине. Наши защитники – настоящие герои. Мясцовыя жыхары, вядома, ведаюць. Іх горад – прыклад подзвігу і усенароднага супраціўлення. І як сведчанне таму, вымпел за мужнасць і стойкасць у гады Вялікай Айчыннай вайны. Традыцыя ўзнагароджвання знакам адрознення налічвае больш за 20 гадоў. У бягучым спісу дастоеных населеных пунктаў папоўніўся яшчэ 6 гарадамі. Алеся Заяц пры падтрымцы Першага інфармацыйнага.